Ой. А я нешта, ведаеш, чмыхнуў, пукнуў і расхварэўся. Ну. Пыхнуў, пукнуў і за і не толькі. Во. Да вядома, слухай, я дасведчаны ў гэтым чалавек. Гэта твой стрым, ты тут, ну, правілы. Мая прапанова застаецца адкрытай, ты маеш права адмовіцца або прыняць. Ну, я даўно так мяў. О, дык у цябе нешта ёсць, я тут па стрыму бачу. М? Ну, так не дарма ён савецкі. Ёсць яшчэ БТ-7, кажуць, прыкольны танчык. Я ні разу не катаў. Вітанкі, вітанкі, прывітанкі. Можам дзеля напэўна. Можам скатацца разок, а потым пайсці ўжо на нармальную тэхніку. Размяць булачкі, так бы мовіць. Ты мяне запрасі. Так, ты мяне запрасі. І тады. А як? Ну, пачакай. Ам, слухай, рэальна, а дзе я таксама зараз, гляджу. Дзе? А, лаўлю вітанкі. Зараз. Я шукаю свой трэці ўзровень, дзе ён? Боже мой, якая падрыхтовачка. Мгм. А ўсё таму, што трэці ўзровень. У мяне таксама 2. Большага не дано. Не дараслі яшчэ. Та ты быццам свет падпарадкоўваць збіраешся на гэтым танку. Будзь прасцей. О божухна мой, хто-небудзь забярыце ў яго стрым. Ну добра. Да як жа ты без камуфляжа-то цэлы бой будзеш катацца? Ой. Локус, гэта прэміяльны танчык трэцяга ўзроўню. Ты што? Ну-ка слухай, я цябе нешта не чую на стрыме, хаця чуў быццам. Рэальна не чую на стрыме. Што, зноў мікрафоны? Не, вінда, яка не падцягнула. Ось зараз мяне добра чуваць, я ўпэўнены. Цяпер чую, так. Пацвярджаю. Все на месца. Выбачаюся, вітанкі ўсім, о. Кажуць жывы. Не дачакайся. Так, камандзір на трэціх узроўнях куды едзем? Куды? Куды? У светлую будучыню. Ну, паехалі направо. Наперад. Наперад. Каму направо, Браць каму. базу. Браць базу. Бяром базу. Давай на цэнтр, там будзе хтосьці з ворагаў стопудова. Куды Моего. Ну, боже мой.
Ой, так расстраляют з усіх бокоў на твоім цэнтры. Чаму гэта? У нас тут каменчык ёсць, прыкрываю такім выпадку. Ну ты як скажаш. Я Як і у вас? тактыка. Ацяпленне падключылі ўжо не? Не яшчэ. Чаму гэта? У паморскім пазней вы падключаюць, што? Не ведаю. У мяне выключаны гэта самае. Усё. Я буду эканоміць, я не буду іх выключаць. Нішто сабе, так усё кепска з фінансамі? Ну, Еўропка загнівае, ну. Не, ну гэта вядома. Але ж калі яно гніе, яно ж там цяплее становіцца, не? О, Цяпло мяне ж. зараз расстраляюць. Што ўжо? А, падлез, падлез. А чаму Не не глядзіш, а? засвяціў? Таму што я гляд у яго ёсць. А ты ў нас тырчыкам ці з чым? О, у Менску, дарэчы, далей у Менску ёсць. А ну ляці, блёха, трапляй. А ёб вашу раз, где такая зелена стоит? А скуль цябе б'юць? А во, вон во, ты во. 46. Козёля. Я его зараз подъеду и буду святить. Ясно? Чакай, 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 ён жа ж заб'е цябе. Там жа ж бачыш, во. Не забей ПЗ-2Г. меня никто, я буду жить. Я сказал, я буду жить. Не заб'е меня никто. Мяне ж паспрабуем, як таракан. Ой, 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 ой. Так, на цябе, калі што, зараз Правильно. выйдуць яшчэ двое. Я нічога, я нікога не хочу. Ну, яны пытацца не будуць, хочаш ты ці іх не, ці не. Яны як твой барбарыянец гэты, яны проста прыедуць. А вось едзе ўжо адзін, бачыш? Бачу. Я не магу патрапіць на гэтай пачвары. Ты разумееш? Ён проста не трапляе, тут роскіп на паўсвету. Ну вось. Ну вось, пайшлі на десятки. Ну, давай на 11. У цябе, дарэчы, ёсць 11 ці не? Адкуль? Адкуль? Адкуль грошы ў галаты? Ну. Та ідзі ты нахер, божухна, ну ты не трапляе, ну. Трапляем. Ой, ніводнага... Не, ну трэці ўзроўні гэта такое. Гэта на Ох ты. 41. Йо! Дамінацыя. Які ти пригожий, я гляджу на той камуфляр. Такі вже франт. Франці. Ёсць такое. Так, усё, заенчыло. Паляцелі, даб'ем. Так, Ну, десятки. Давай. давай. Не, у меня з 11-х нема нічого, я... Нема гэтых. Досвід треба. А што на 10-м ты ёсць, у цябе маецца? Я, дарэчы, не так даўно, я табе падкажу нават калі я сеў, гэта быў панядзелак. Не, гэта была нядзеля, у мяне была гадзінка. Я сеў на ЛТ, мне вельмі спадабалася. Так што я за ЛТ. Як ты на гэтае? Ну, я СТ возьму. Так, СТ. Тады я возьму іншае, чакаю, мне ёсць больш прыгожае ЛТ. Так. Як сюды павярнуць? Цудоўненька. О, тое, што Я трэба. так Во. само люблю на ЛТ катацца, але я дуже хутка паміраю. Усё, і гатоў, ты глядзі, французская банда. Скузьма? Was? Was wollen Sie? Позволь, вітринка. Гэта з Вольфенштайну, Францыя. Так, так, так. Ух ты, які ти пригож, ти глядзі, реально. Прифранцівся. А мапа-то якая? Мапа просто цуд. Куды ехать? Адзінае, што супрацьня з Мантикором. Я не поеду ў Хмэзэ. Поехали на гору. Без проблем. Я за любы варушняк, акрамя голодовки. Угу. Штурмуем гору, аддаем, калі можа быць гэта бяспечна, барабаны. Далей арыентуемся па мясцовасці. У меня план просто злиться там. Не, давай так, зліцца, але як мага даўжэй працягнуць.
План вельмі дакладны, як швейцарскі нож. Ой, швейцарскі вельмі. Це правда. Ідём туды, усіх перамагаем. Ты мне вось што распавядзі. Што я хацеў запытацца, дарэчы, калі ты з'явішся на стрыме, а тут бачыш, ты прапанаваў, што пастрыміць разам. Ёсць такая прыблуда, як Эмі. Ведаеш, правда? Узнагарода. Эмі? Эмі, Эмі? аўтарытэтная. Музыкальная ў сэнсе? Наколькі я ведаю, нядаўна была менавіта кінематаграфічная. Там давалі статуэткі за серыялы усялякія. Ну, я не здымаўся, і мяне не давалі. Табе не давалі. Цябе прыдынавілі. Пытанне ў тым, што ёсць некалькі серыялаў, даволі неблагіх, адзін з якіх я пачаў глядзець, мне спадабаўся. Ён разганяецца даволі доўга, называецца The Pit, то бок пра шпіталь Піта. Глядзеў. З'явіцца на беларускай. Не чуў такога? Інсайдзік. Не чуў? Не. Ну, не. Навін пра гэта не было. Ну, я тебе гэта засмуціў, прабачыў. Ну так, ну я просто. Не чуў насамрэч, гэта нічога. Паттон тут будзе выжываць. Давай, не ведаю, Кранваген пад'едзь да яго. Барабан трэба аддаць. Я ведаю, што гэты серыял працягнулі яшчэ на сезончык. Ну, пакуль што 16 серый там я бачу, што даступны. Ой! Не-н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 е. Колькі іх тут, божухна? Мы ж тут нічога не зробім. Пайшлі, нам можа, не- упадзём. Куды? Куды ехаць? Назад, цікай. Табе просто прашьюць галову зараз. Грубымі ніткамі. Так мне хаця бы барабан трэба аддаць. Ну вось, глядзі, дзе нашая. Бачыш, дзе Маус стаіць? Маус? Маус. На мінімапу паглядзі. Бачыш, дзе яны? Крэці, давай за мной. А, бачу. Зараз паспрабуем па вадзе праехаць. Вось просто упасть уніз па вадзе і да іх падціснуцца. Вось да гэтых хлопцаў. Ёсць Мантикора. Скоро справа, о, мяне ўжо. Што, страляюць? Вынеслі БК. Нічога, рэмкамплект у рукі табе. Да, ясно. Што робім? Куды падаем? Куды страляць? Ой, перед табой вось ваш ЦС-ка там, 60 ТП, грылёк. Паспрабуй справа абысці ЦС-ку і выйсці на грыля. Ага. Я тебе паклічу, калі мяне будзе ЦС-ка падаць на мяне. О, выдатна, яе забілі. Грыля бачыш? Бачу. Я, конечно, не выцеліў. А! Доўна. Мяне б'юць бруднымі... Оу! Гэта з гары, калі што. Угу. А ведаеш, колькі мяне ўрону? 0. Не, ну ты намагаешся. Я спадзяюся. Не ведаю нічога. Нічога не ўмею. Я страляў, з майго боку ўсё нармальна было. Калі не трапляў, гэта не мае праблемы, правда? Пакеты пайшлі, так? Пакеты выйшлі, да. З нашага боку ўсё нармальна працуе. Я не ведаю, я кудысьці еду. Ну, не так. Толькі не так. А як? Ну, па іншым баку трэба было ехаць. Я ж не ведаю. І чаму гэта падла мяне... Я гэту падлу дагэтуль не бачу? Скажыце мне, боценька. Ох, усё, прыехаў злы вож. Будзе зараз ТВП дабіраць. Тебе не хопіць? Мне падаецца, хопіць. Чакай. Усё? Так. Ну і ўсё. Мой ліміт на урон это 1500. Малайчына. Гэтага дастаткова. Ты свой унёсак у перамогу зрабіў. Так. Хай астатнія цягнуць. Што наступнае? Што хочаш?
Ну, у меня есть десятки. Давай, я могу взять. Ведаешь, что возьму? Деда возьму. О, мне падабаецца, то бок будзем так і гэта гуляць. То савецкая, то французская. Французского мне подобаецца кухня. Кухня не каштаваў, не ведаю. Советского мне падабаецца адсутнасць. Тое, што гэта было. Ну так. Так, і 7 і Т100 ЛТ. Чакай, ну табе налево толькі на гэтай мапе ісці. Больш нікуды. А куды налево? Бо я неяк сюды налево паехаў і мяне там... У тебе хуткасці павінна хапіць, каб ты заняў пазіцыю, вось дзе вось гэты зялёны маркер, перад ім будзе такі насып. А мне ехаць па версе ці панізе? Панізе, вядома, што панізе. Панізе. Так, мы паспрабуем засвяціць, хто там будзе ехаць на гару. А калі што, потым я знізу пад'еду там. Буду дапамагаць. Надавалі? Так. А там праезд, ты бярэшся занадта ўправа. Там праезд левей. Бачыш, дзе едуць? Цяжкія танкі злева ад цябе. Ладно, я еду просто туды. Во-во. Не веду. О, зараз ты правільна праехаўся. Вони придумували нейкіх мап, я ж не ведаю. Та не кажы, просто, бляха, адшмурылі гэтыя. Новый контент придумали. Тут каля мяне дзед. Да, привет, передавай. Давайте, хлопцы, добирайте. Ёсть. CS-очка. У меня так само CS-очка есть. Ну, яна зараз не вельмі добра гуляецца, яна добрая. Вот гэта моц дзедоў. Просто выехал, даў тычку, нават не это сама, не выцэлівае нічога. Ну, гэта фарт, мне падаецца, гэта такое. Я хапры подсунуўся, а? Хто яго? Ой, меня яшчэ дзед адзін. Так. Там яшчэ дзеды? Ну, там ёсць каму стріляць. Ось так вось. Так, супраць каго я гуляю, чакай. Супраць Т100 ЛТ таксама гуляю. Ну, паглядзім. Там бачатик. Едем мышку кушать. У мяне зараз глюкануў інтэрнэт. Так больше не рабі. Такая бляха просадка была, просто трэш. Ага. Так, ну і? Ну і мы протиснули. Малайцы, малайцы. Меня тут затиснули краху. Во, леопард подъехал. А леопард проехал, и что? И что ты нарабіў? Цудоўна. Ну гэта перамога, я лічу. 9-3, хутчэй за ўсё. Хутчэй за ўсё. А чему ты музыку некую не уключил на стриме? Ну, таму што з танкамі я без музыкі, бо мне один раз праляцеў гэты так званы страйк. Там же ж я калі што карыстаюся ютубаўскай музыкай, якая тыпу бясплатная. А так выйшла, што на танкавым стрымы нешта я доўга гуляў насамрэч. Вось, і яно пераключылася на нейкую старажытную просто падборку, частка якой была ўжо не бясплатная. І ўсё мне прыляцела. Ну, блядь, ты
есть, типу, ты альбо выдаляешь, альбо ідзеш назаўсёды. Я такі, ну добра, я выдаляю. Аргумент, да? Мгм. Ну, патлумачылі добра. Все зразумела. І дзе там у нас стерва? Ну, вось тут. Штосьці надта далёкае. М. Давай, давай. Ну, калі ты умеешь гуляць на ЛТ, значыць, рукі ў цябе прамыя. Ну гэта з якога боку паглядзець, што яны прамыя. Да з любога боку паглядзіш, яны будуць выглядаць прамымі. Будуць выглядаць Про- так, толькі з гэтага просто. боку. Ну давай, хваліся. Што ты зрабіў карыснага ў гэтым баі? Ай, ну перастаньце. Ну чаму? Ну не трэба. Сціпласць. Ну годзе, ну годзе. Што ёсць? О, нешта нават дасягнуў. Ну, А ну хоць глядзім. дзесьці чагосьці дасягнуць. Што? А з якой пары ў нас дзесяткі фарміць пачалі? З прэмам. 73 900. Ты паглядзі, што там накідала, там же можа за выкананне усялякіх задач. Не, это разом за бой. Нават без прэміуму я б зарабіў 58. Эканоміку падправілі. Ну, Ты бачыш гэта? О, чмурыць. Вось гэта нечакана. А дзе ты? О, бачыш, 2900. Ну так. А ты такі ўжо. А, гэта каб цябе пахвалілі? Ну перастань. Давай. Ну годзе, ну гэта пустое. Ну што? Што вы мяне засмучваеце? Мяне так, я бляха слухай, я так тупануў. Я хацеў сабе італьянцаў, ну там ж можна было, калі выйшла абнова, выбраць сабе Так, ветку. Я думаю, дзесятку. возьму сабе, напэўна, італьянцаў. А потым падумаў, што будзе цікава памацаць і палякаў, бо пасля палякаў там ж яшчэ 10 ўзровень ідзе. Ну, ветка. 11. 11, так. Вось, і я ўзяў сабе ўсё-такі палякаў, а гэта такая параша, усе стэжкі. Мне так не падабаецца. Я ўвогуле не разумею, чым іх фішка. Польская СТ? Ну, яна хуткая, так. Але ну ўсё на гэтым. Ну, я ж кажу, рандом яна не вельмі добра зараз гуляецца, тому што спецыфічна. У яе не хапае, як на мой погляд, трапнасці, нават калі ты выкарыстоўваеш усе гэтыя плюшкі, якія маюцца ў гульні. Але пры гэтым пры ўсім яшчэ і КД не найлепшае. Вось, і што вядзе да таго, што ну, шмат што не зробіш на ім на 430-м у прыемней гуляць. Ну, чаму яны так пакрыўдзілі палякаў, я не разумею. Ну, тыпу, далі ёй гэты турбонадуў і ўсё. Не ведаю. Я толькі што на поўнай хадзе архаему прапісаў паміж вачэй. Што з лычам? Што з лычом, архаем? Да мяне Гектар прыехаў. Кажа, грошы вінен. Памятаеш? Усё, Рамон, прыехалі да пабачэння. Да. Ага. Ты зашоў не ў той раён. Та проста ўсё. Я нават даехаць не паспеў. Майстэрства. Да ладно, я зараз таксама сольюся і паедзем гэта сама далей. Куды ты сольешся? Ну паказвай, давай, вучы мяне. Як гуляць. А я пакуль што распавяду, што там было яшчэ на Эмі. Апроч серыяла «Піт». Карацей там пра гэтую ж, пра шпіталь. Пра падзеі, што там адбываецца, пра змену. Ну, карацей, там вядома, што напхалі проста на нейкі незвычайны шпіталь, нібы там Армагеддон нейкі у Пітсбургу. Вось, і там яны па паўгадзіны аднаго пацыента прыймаюць з трапанацыі чэрапа. Але не пра гэта, проста знята добра, і акторы добра гуляюць, граюць, і карацей, мне спадабалася. 3 серыі паглядзеў, спадабалася. Мы ўсё паглядзелі, толок на той момант, што было. Ну, раю. Там мне спадабалася яшчэ канцэпцыя, адна серыя, гэта 1 гадзіна
Ось. Ну Мне так, так, да. там Незвычайны настолькі падыход. ўсё інтэнсіўна, што мне нават захацелася працягнуць глядзець мядзведзя. Памятаеш, быў такі серыяльчык? Медведь? Не, не Ну, памятаю. дарма я сюды выязджаю. Мне прапішуць. Пра тое, як адкрывалі кафэ. Ось. Лік Ну, а, 0,6. Трымаю ў курсе. Ну, так. Тавок я пачаў добры. Тут просто адразу у ангар. А, у нас тут таксама яшчэ нейкая. Што такое брейкер увогуле? Гэта хто? А та 11-ка пасля... І што я ёй зраблю? А, нічога, толькі ў НЛД там такая вузенькая і у борт. Ну ладно, мне сказалі дапамагчы, да без праблем, хлопцы. Я вам зараз так дапамагу. Давай, мінус гармата, но... Угу. Е, дапаможаш. Жеш. Жеш. Жеш! Ты просто, блядь, покалечили. Что не долез до верха, уже покалечили. Все. Ой. Просто нехта зліўся спачатку. В самом початку. Да, не будем показывать на его пальцами. Да ладно, что ты там нагодишь? Просто отпиздим одночі, просто здрачив і все. Так, я яшчэ вось гэта хачу взять. Что там гэта? 102... Китайская, так? Угу, даволі файна, мне падабаецца. Что-нибудь китайское. У меня 120 только есть. Викерс. Треба взять СТ да СТ взять. Леон. Не хочу. Не. У меня кепские успомины на конт Леона. А што за Леон такое? Я першы раз такое бачу. А ён барабанны, там 3 набоі, паміж набоямі 4,5 секунды перанабівання. Я калі купіў яго за вольны досвед за 1 мільён, я просто пакутаваў, я настолькі не мог прызвычаіцца да гэтай доўга КД, што нічога не атрымалася. Мне Удас вельмі падабаецца, файны танчык. I like it very much. Так, ну мы стаім як бы на гару трэба ехаць. Так. Адзінае, што табе не вельмі будзе зручна там з КВНамі твоімі. Можа прорвацца толькі потым туды на правы бок. Ну паехалі там, калі што вярнуся да на цэнтр пастаю. Так, што хацеў сказаць яшчэ на контэмі. Апроч гэтага дэпіт. Вельмі спадабалася, што адзначылі раздзяленняў. Вось раздзяленне тоже ёсць на беларускай мове, на памятаю, што глядзеў пару серый. Так, агучвалі. Я чамусьці забыўся, што, оказывается, гэты серыял зняў актор, які мне вельмі падабаецца. Да і, в прынцыпе, яго і рэжысёрская праца вельмі добрая. Я забыўся, як яго зваць, ён шмат дзе здымаўся. І прычым, што ён здымаўся ў камедыйных. Так, ён камедыйны, але ягоны першы вось досвед неверагодная гісторыя Уолтера Пітці, ці Мітці неяк так. Мітці. Яна была просто шыкоўная. Класны фільм. І вось да чаго яшчэ не дайшоў, гэта брытанскі серыял. Брытанскі які? Пра тое, што у аднаго бацькі хлапчына забіў дзяўчынку. Adolescence. Ну так. І яму ўсяго 13 год. А чмурына, ёсць 3 серыі ў беларускай аднагалоснай, калі што. Значыць, буду глядзець у беларускай аднагалоснай. Але там 4 серыі, хлопец не дарабіў, я сюды ёсць. Я сюды. Вось. Хлопец не дарабіў чамусьці. Штосьці здарылася, ён знік. Агучкер гэтай перакладчык. Але серыял Ачмурэна, мы адарвацца. Сур'ёзна? Вось настолькі ўсё добра? Так. Ён вельмі крута зняты. Там ён зняты амаль адным дублем. Оу. Ачмурэнны. Ты глядзіш просто такі... Што далей? Што далей? Класціся спаць не захочацца, так? Ну, ён
ён такі цяжкаваты, ведаеш, ўсё ж такі тэма такая, ведаеш, цяжкая. І там бацьку грае актор брытанскі, які ўсё жыццё граў гэтых Другаснай ролі. бандзюганаў. Гансцераў, так. Гансцераў. Ён калі што гуляў разам з гэтым... Чакай, блядь, лысым, альфачом. Джейсон Стейтхэмом, так, у карты грошы дзве гарматы гэтыя. Усё, давай. Давай, ты 10-го ідзі яму. Ці каго там? Вафлю такую. Так. Ну і ладно. Пашкоджанні раздзяляем. Ой, не прабіў мяне, та ты шо? Ой, лох. Шлёцик. Давай яму. Паміж вачэй. Давай, Ногою, не. Мне хіпі. А куди він так зіліўся хутка? Я не зрозумів. Хто ён? ПТшка. Ці ми її закусали вже? Мы закусали. Здалечыне. Я пакуль пад'ехаў. Так, ну што, да цяжыкаў? Да цяжыкаў едзем. Да. Ой, танки гэта я не ведаю, это некая... Што такое? Што здарылася ўжо з тваімі танкамі? Паміўся я крыху некі ставы там імпатентам гульнявым. Імпатент гульнявы ў танках. Это як можна характарызаваць? Не толькі ў танках, насамрэч. А ўвогуле, ў прынцыпе, гуляць? У меня зараз на компе дзве сесьёначкі. Гэта выключна вось танкі, іх кладаюць, все, больше ніхто што не гуляю абсолютно. Не прабіў. Та нічога, ва ўсіх здараецца, праб'еш потым. Осечка. Осечка. Ура, на гуслю поставіў. Я не бескарысны. А я штосьці не магу адсюль выехаць ужо. Чаму яго не прабіваю ў бок башні? Што гэта за імба? Гэта саветчына. Ён так можа сабе дазволіць. Не, ну ты паглядзі на іх. Я са зведзеннем не магу трапіць, а яны, блядь, выходзяць на табе. Не, ну 50 М, дарэч. Ён можа сабе гэта дазволіць. Я б яму дазволіў. Як ты? З ноги ў галаву. Просто потную пяткаю по пысе. Ну вось і ўсё даелі. Ой. Прабачце. Тебе, можа, на працы заспакоілася ўсё, не? Ці ўсё так жа ж? Слухай, я же гэта сама. Што ты гэта самае? Ты фрилансер уже? Я ў сапраце. Да не, не трэба мне тут толькі падаліся на карту пабыту. Не пагражай мне. Так. Не, ну, нешта робім. Пакуль сказалі, што звальняць не будуць. Ужо добра. Ну што далей? Так, на чым? Тое самае бер. А, тое сам. А можа мне таксама ў дэс узяць ці не? Можаш узяць, вядома. Ай, спрабую. 2 Одесы. Падаліся на пастаяннае месцазжыхарства, так, ПМЖ? Не. А што? На часовае? Ну, яшчэ пакуль не можам на пастаянку. Ой, а так, ну, не знаю, нешта працуецца, нешта нават абяцалі да канца года даць. Ось. Але я хачу на другую працу працоўвацца. Ну, паралельна. Атрымліваецца, там праходзіш нешта ўжо? Так, з размовамі. Я магу лёгка, слухам, я як бы са сваім досведам мусіць узяць лёгка, там уже выключна ведаеш па колеру вачэй адбіраць.
Не, ну так і ёсць насамрэч. Там одно нешта не так сказаў, што яны ж не падзяляюць і ўсё. Ужо не тое. Ужо будзеш дрэнны. Рынок перанасычаны, вельмі шмат кандыдатаў, і яны выбіраюць сабе ідэальнага. Вось, могуць сабе дазволіць. Ну так, праходжу. Ну там такія, ведаеш, простенькія як бы. Без магчымасці кар'ернага росту. Ага. А навошта я сюды паехаў, не ведаеш? А хто цябе ведае? Можа, ты любіш, калі цябе ў борт б'юць? У карму ты хацеў сказаць? У карму не. Зато я паспеў. Карацей, вось, я крыху засмуціўся, што ўзяў палякаў тут, а хацеў вельмі італьянцаў. Ну, мне падабаецца канцэпцыя. Бляха, какие косы! Вось, што яшчэ? Зламаўся тэлефон мой, падвёў мяне пакі. Ой, даю себе посраці. Вось. Быў вымушаны купіць. Чарговы Android. Ну так, взял пикселя, каб яго вернуть назад. Ну, на замену. Тут же у Польшчы як 14 дзён, потым можаш вяртаць цягам 14 дзён пасля. Ну, ось я хачу гэтак жа зрабіць. Спадзяюся, ўсё атрымаецца. Ну ўсё. Уж ніякіх навін няма. Брейкер, патимейкер. Мяне гэта із-7 раздражняе. Чаму сюды вылез так, а? Ты штосьці хочаш. Мяне? Сумнеюся, што цябе менавіта, але... А ось СТБшка галдой пробіваю. Можа сабе дазволіць. Разумеем. Там я, КР-1 яшчэ не. Так, я не магу тут нічога зрабіць. Так, і сёма такую прикрый шакала. Шесть книгой просто. Я буду падать вниз, я не знаю, что мне тут. Застаялся. Ну так, мало отрымливал. Треба больше. О, ну. Ой-ой-ой. Ну блин, ну ёб твою, ну. Ай. Ясно, добро, окей. Шкода, брейкер толькі гуслю зняў. Чакай, там справа ад цябе ёсць. Бляха, я гэта ГКР зараз самого саманаў. Ай, шкода. Все, на нас уже упарываться. Да, бля. Голдой? Не, ББшка, але ж просто шкода, што нават не зводзіўся, ён перавёў вертуху, да? Яна заляцела. Бывает такое, бывает. Так я не могу нічога тут нікому зрабіць. Чаму не, калі так? Та ні. Ну, паўзе на цябе. Зараз таксама шотне. Давай, лупи. А, лох. Помощник есть. Ладно. 800 урону. Всего. Шкода. Мало. Ну что, садимся знову на Францию? Давай. Кольки прожил у тебя Android твой? Ну там спухла батарея и
Батарею під заміну, екран під заміну. 20... Початку 22-го, по-моєму, куплений. 3 годи карті. Ну там навіть 4 насамрэч. Моей дочки колись так само батарея вспухла. Але мы меняли только батарею. Ну, я так само думав, що мені прийдеться міняти батарею, але там вельми цікаво трималося. Я йому віддавав телефон, якби включався, екран працював, а він мені потім телефонує, такий каже, а у тебе тут это... Вона, ну, пошкодила і екран. Угу. Я такий, блін, ну, якби... Вона, Чудово. конечно, ще більше спухла, покуль він там у мене лежав виключено. А чому я поїхав направо? Чому ти поїхав направо? Мабуть, для того, как пострелять. Та ні, куди там стріляю? Я нічого не вмію. Ой. Ой. А Зараз мене мені тут зараз напхають. Ага. А мне? І тобі так само. Мне? Дивные вы люди. Я тогда поеду сюда, на центр. Так, добре, свячу. Ти там бачу, добувив, бачу. Я на тобі так само. Какого лешего? Що ж, ну Что дихання вы перехопило. дозволяете увогуле? Хто дав дозвол? Часом Куди глядите, кажуть. блін? Адміністратор серверу, куди глядіть, ну. Ясно. Они ж і гэтым самым, там та Шенрата, до речі, ось там Де? стоїть. Я адзначиваюсь, бачиш, ось там. Та Шенрата. Я не бачу, але... Так, бачат на тебе їде. Ти Та як, заражений чи ні? вашу раз. Ти на КД був? заражений. Я його навіть не побачив, тобі більше скажу. Ой. Сука, я не пойшов у КД. 400 урона. Нормально. О! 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 Ёб твою налево. Здоров! Ось это я не чекав, що він тут буде. Гоп-стоп такі. Ну, ти куди? Е! Сюди повернися. Давай. Давай. Советская, где она чекає? О. А як тобі гэты танчик легкий? Тест ОЛТ? Ён не благі. Адзінае, што мне не падабаецца, што супраць некаторых танкаў, ну, напрыклад, што табе можна параўнаць. Вось 1390, мне падаецца, ён лепшы за гэты танк. І маскіроўкаю, хуткасці, і нават трапляннем. Ну, такое. Некаторыя лічаць, што ён універсальны, я лічу, што не. Куди їхати? Кажи. Сюди? О, 430. О, а давай налево. Вось сюди. Домики. Зараз проеду, погляжу, хто у іх тут є живий. Ну ось, Архаєм допомог. Тому краху таймінг зубили. Чармле 75. Это что такое? Ух ты. ЛТХ 9, хіба ці 8 преміумна. Є Довго два не набої по три снаряди. Understand. А куди мені їхати? Серед домиков поки що на нашому боку. Это сука. Ти гляди. Не пробив. Філіс не пробив. Прикинь. Ага. Не пробив я його. У борт не пробив. Як таке може бути? Канопінер. Ти що тут канопінер чи ні? Йость, во. Як там стоїш, добре? Покуль стою. Покуль живий. Архаєм до тебе їде. Та ёб твою мать. З подпалом, ну ёлы-палы, ну куди гэта?
Васюка. Дес. Не, он самый. Я не разумею, куди мне теперь ехать. Прямо. До леопарда с Архаемом. Только не тот, не по центру, там будут ПТ стоять на тебя глядеть. Налево поехал Архаем. Тебе б його просто зараз убачить, де він там стоїть. Ось можеш підтиснутися круху. Далей. Ось поміж гэтымі домами справа от тебе буде прострел зараз. Ну, Ёб, твой рад, ты мог выстрелить, идиот. до спереду Архаем. О, молодчина. Леопард на тебе едет, отъедь. От борту стань просто. А это я не хочусь, я не так и буду стоять. Не-не-не, я не поеду до тебя, не буду стоять. Ти лепше у таким випадку откатися назад. Бо зараз на тебе РХМ буде поїде, Леопард. У прострелі там зараз нікого нема. Ти проїхав безпечно. А, вже приїхали до тебе. Ну ясно. Вось гэта вось гэта кавалачак Гуана. Назад, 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 назад. Едь назад. Да. Так там меня стрелять будут. Уперед, уперед, уперед. За танк, ага. Молодчина. Ой, не виїжджай так. Там ще Леопард. Пам'ятай. Так. Давай, Феліс. Феліс! Так, ты можешь зараз от левого борта выйти и Архаема забрать. И он все равно на тебя не будет глядеть. Ось так. О, не я забил его, інший охран. Ну, ось так, Так, Леопард, гляди. бачу. А, все, шотне, можна виїжджати. Ось зараз можна. Феліса забрали, і зараз ти його можеш добрати. І сховайся, бо там ПТ. Ховайся назад. Ой. Все, молодчина. Я не вмію. Артемій, вітаночки. Зміна режиму з ранішнього на вечірній? Так, так. Я на ютубі робив анонс того, що у мене зміна у праці, тому переходимо на вечорові стріми, покуль є проєкти у день. Едь уперед, не гляди туди направо, едь уперед просто. І гляди уперед. Ось так, вежу поверни, и все, как тебе, коли что не пробили. Та йоп, вашу О, раз, бачиш, я хари. Танкуєш. Ось так. Супер отрималася, молодчина, і вафлю засвятив. Ти, Ну, ти бля, можна. гляди, скільки ти праці робиш корисний. Хоть десь я корисний. Давай, Подивіться мені премію. баджи у сраку заходь. Давай, давай, давай. Слинки потекла уже, все, давай. Тисни W. Так, так. Не, ну здесь 5 это уже мусить быть перемога. не Ну здорово. так. Правильно? Так, так, так. Дожить тільки треба до перемоги. А то бачиш, як розбирають хлопчиков. Что вы себе так не бережете, студентики? Не бачу нікого. Ти очі відкрий. А, я думав. Ось я, ну що робити треба. Я сьогодні, до речі, прочитав жарт, що, оказується, ведеш, як можна перепудити слепого чоловіка, більш за все. Пужать? Ну так, ось як можна пужати, каб ён Як? перепужався просто ущент. Боже, ти такий добрий. Добрий у тебе жарт. Не, ну просто это на такие, видишь, задачки на разважание. Это просто треба шрифтом Брайля написать, не чапать, бо это смертно. Які ти ось? Такі, а? Это у твоим стиле, мне подается. Ну так. Ти так не роби.
Не буду. Ну, добре. Бачиш, Ой. затащив. Ой, перемога! О, перше. Перше з усієї команди. У кого там руки? Ой, не знаю. Ти став. Все ти ведаєш. Или Франция? Давай. Давай. Штось, до речі, не атрымліваецца пакуль што на Ну, французах. Ну, Трэба будзе таксама як-небудзь сесці на гэтага батчата. Прыкашаць яго. Да рэчы, у яго ж там 11 ўзровень ёсць. Ты досвід збіраеш ці не? збіраю. Я паўсюль збіраю зараз. Мне больш за ўсё хочацца вось гэтую стэжку савецкую адкрыць. Савецкая шакал, якая типу называецца? Не, ну, там не шакал, нейкі там, а таксама праз аб'ект называецца. І там, дзе можна падвышаць урон, я лічу, гэта імба будзе. Просто ўзяў урону, больш выдаў, выкаціўся. Цудоўна. Зразумеў. Я паспрабую вось сюды праехаць. Ебр ляціць. Боркін кефер нейкі ляціць. Гэта 11 ўзровень нямецкая аўтышка, по-моему. Пасля пазар вагона. Ну, пасля чагосьці там, то як-то ўжо добра ўсё Так, а тым часам Ебр займае маю пазіцыю, якую я хацеў. Вот які. Так можа мы па нізе там упорамся, не? Не. Раны? У іх тут стаіць чалавек. Блядь, чаму я тут так смело еду? О, Так, все, пропусцілі. о, Во. Ну, зараз павінны глядзець. Так, а не так. пашоў бы ты ў сраку, леопард, ён мяне не бачыў. Блять, або бачыць. А, ясно. Титановые колы. Приемненько. Ось гэтых хлопчыкоў не бачна тебе? Не, не бачна. Нікога. Мне пакіде покуль што. Так, крыўдненько. Ебра не пробіць было. Не бачу нікога. Ой. А у мяне аднаго вельмі тут тупіць усё. Не, у мяне таксама штосьці не тое. От зараза промахнуўся, а? Мяне 3 снарады застала. Один я паспеў сунуць, один мимо. Сунуць. Ну. Ай, ладно, что выстрелил фошень. Чаму ж ты не ляціш? Добре. А ніяк не хоча ляцець. Ну просто. Ганьба! 6 набоев отлетело, ни водного трапляння. А у мяне КД, я стою. Страляе кудысьці наш поляк. Слухай, як ты з польскай? Ты ўжо сябруеш? Ну дык так. Я ж з горадні ўсё ж таки. А, Я ж неяк нават распавядаў, што ў мяне
у свой час нават былі гэтыя коміксы польскія на польскай мове. Дапамога. Дапамога? Ага. Бо калісьці вельмі даўно мяне прывезлі гэтыя коміксы, я чытаў, я яшчэ ў садочак хадзіў. І я іх чытаў ўжо на польскай мове. Я проста пытаўся, гэтае вось што, і праз тое, што польскія словы вельмі падобныя на беларускія. Усё было зразумела, больш-менш. А? Яшчэ пачытаць трэба это сама навучыцца. Ну, да гэтага. Ну ўсё, дзякуй. Пагуляў. Паскуда. Я адцягнуўся на гару. Так, я чытаць навучыўся вельмі рана. Па-польску адразу? Не, спачатку на гэтым. Па-роднаму. Сваім звычайным моваю, а ўжо потым польскую. Так. Гэтых чмордзікаў я не бачу. Слухай, што рабіць? ТВП трэба неяк, бо ён зараз 704 разам 195 забярэ. Я поеду, напэўна, да. Заодно перезаражуся, пакуль даеду. Ён там будзе хавацца. Тым больш ось Боркін кефір гэты. Кефір, карацей. О, уже атрымаў 314, акурат такі ад ТВП, хутчэй за ўсё. Угу. Поеду. З'езжу ў госці. Так, гэта 704 адцягваецца, так? Угу. Адцягваецца. А дзе ён там стаяў? Ну, калі ён зараз страляў па Боркін кефіру гэтаму, то бок сюды падціскайся. Усё. Т-95 тебе ўбачыў. Ну, ясно. Цудоўна. Куды ж цудоўней? Но яна прыносіць задавальненне. Той, якое не дае ніводная іншая гульня, правда ж? Нет. Просто нет. Просто не ўсё. Ну что, деда можу взять. Давай. Калі ты на дзедзе? Деда. А то я давай вось так. Опа, і мы з тобой побач павоюем крыху. Сама поляк? Так, 60 ТП. Ну, тут право толькі, мне падаецца. Больш нікуды. Ну, нам, напэўна, так. То так. Так, кумулятывы, добра. Ніякіх кумулятываў, забараняю кумулятывы. Чаму? Толькі праваслаўныя бібешкі. Бібешкі? Каб фарміць на дзесятках? Сапраўды, што гэта я такое кажу? Прабачце, а быў не ў сабе. Так, я б цэнтр не займаю. Цудоўна. Зараз з'явіцца злева. Бачу. Сабачу. Так, яго там штурхляюць крыху. Усё, готов. Ай-яй-яй-яй. Здымак зроблены. Хуёвая флюорографія у вас аказалася. Ай-яй-яй-яй. Люблю на ЛТ. Бо я приблизно вось так гуляю і на передніх танках. Так само еду. О! Что такое? Я выжил. Гляди, меня никто не пробил. Ну супер. Зараз мяне тут попрабіваюць. Не трэба. Ну я паспрабую, каб не трэба, але ж не ад мяне гэтае залежыць. Рандом. А іх тут багата, слухай.
что ты, блин, Андрей Вишпа, пошел Ой, сраку. ой, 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 ой. Ну хер с тобой, ну и подыхай. Так бы мог тычку дать. так уже не 7-6. надо. Ага, супер. Ну давай, кто там? Где там? Кому там? Я думаю, якой халера у меня ўсё чырвонае на яго намае, гэта ж абоссаны тайп. Чему все? А, тайп. Ну ты ему это, у шишечку накидывай. А я свою цыцку гэту хавае. А можно мне допомагчы? Ну Не, так, не так. могу. 7, 6, 4. Не, не той, как табе. Просто вроде кости. 13, 13. Дапамагай, КР першая. Блять. З циклоні выходзіць, пакуль не адстраляецца. Ну я б на его место калишера так же добил. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Бадгер минус. Так, бадгер мінус. Я шотный, конечно, тут стал. О, нет, сверху. Стой, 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 стой. У нас там злева уже проблемы, я бачу. Обыходить просто уже не соромеются. Что это такое? Кто дозволил такие? Ура! До нас приехала мышка, правда мышка шотная, на самом деле. Ну, яна пока ехала, то схуднела. Я зразумел, это жарт. Ой. Так, усё. Мы Погуляли. тут отлетели, ну. 2-7. Я выживу, я зараз усіх розкажу. Ха! Бач, ні хрена. Все? Одночасово? Ну, так, бач. Шкода. А так Ай, добре нормально. почали. Нормально, подобається. Мене це за гэта мы сюди йдемо. Так, ну нечто так, щось ці французи зовсім не заходять. Я давай ось для разностайності ось гэта возьму. Что там у тебя такое? Т-57 Heavy. Ну я так ось, давай. Пизяба. Бизяба. Это ж просто штимстил. У меня рейтинг упал на 1. Было 5300, стало 5299. Пункт дрочер. Отсутствие. Пункт козны. Статюга. Статюга. Не, ну гэта вось ВГшны рейтинг, я ўвогуле не разумею, як ён фармуецца. Не, ну- Абсолютно. Какие статюга? Статюги умеют гулять. Я не умею гулять. Что мне там толку? А куди ми тут? М? Куди Не тут ведаю. податься? Я У не тебя ведаю. рейтинг должей там у ігри. Не, адзіная пазіцыя вось тут, мабыць. Выходзіць і кагосьці лавіць, ці то злева, ці то справа. А Нам інакш... же могут накидать слева з гэтых там. Ну вось, глядзі, вось тут пазіцыя ёсць, вось. Ты вось на гэтым пятаку сядзіш, А, ты про гэта не зразумеў. так, і просто кантралюеш там вось, як ЛТ выходзяць, якія не выходзяць. Так, і тут гэты прастрэл, праезд і ўсё такое. Зразумеў вас. А мне дасі там пакусаць? Ну, калі ты даедзеш да мяне ў час, ну, то вядома, да. О, нагу зламаў. Куснуў, малайчына. Даеў! Просто лепше. Ням-ням-ням. Гэта свята ў хаце, а? Хто мяне замуж узяў? Ну. Так, а што гэта ў нас СТБ там прымае ў твар? Я нікога нічога. Нікога, нічога і ніяк. Што я б хацеў, што б я хацеў? Я перамаўчаць я хацеў бы. Яшчэ б барабан аддаць. Было б цудоўна, але мне падаецца, мы тут ужо не выйдзем.
Не, ну я би вийшов. Треба допомогти. Я поїду... О, мені світять. Так, це, напевно, з поля. Ні, Так, там так, так. 780 вийшов. Мабуть, він зауважив. Але з поля прилетіло. Єбер в полі. Ух ти, ёб твою мать. І він за бункером сховався покуль що. Ну, я можу, я його там зараз покусаюсь. Так. Допінають. Я не веду, слухай, я кудись типа їду. Бачат, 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 бачат. Блядь. Не влучив броню в бок. В бок, прикинь. Я не Так, влучив так. в бок. Мені такое ж було на 60 ТП. Как тебе холера, блядь? Перезаряджатися, не знаю. А як ти там стріляєш у його? Де ти його? Сенсі, я тут ось стою, ось, ховаюся за насипом, покуль що. Наш тут тай подихає. Мгм. Угу. А я б зараз хотів, ведеш що? Я б хотів зараз ніяк проїхати і униз. Ось, єдине, каб мене тільки випустив із сьоми. Блять, ну що ти робиш, ну гніда ти. Перезарізаюся я, начальники. Начальники. У мене на проєкті Вспомнив. індус ёсть, ёб твою мать, як зам тяжко з єгорною мовою. Ой, не передать тобі. Ну так, індус розі. Як б його розчуть, я включаю на максимальную гучность себе наушники, Так. транскрипцію, А, і тільки так я зможу знайти порозуміння. Але дякую Богу, чоловік не гэты просто, ну, ён добрый, як спецыяліст, ён добрый. Не найлепшы з пункту гледжання праграмісткага распрацоўнікам гэтым, разумееш? Але вось як адказны спецыяліст, якому можна нешта даць, даверыць. Дзякуй Богу, ўсё на месцы. У нас так само інді распрацоўнікі працавалі. ВРВ, вітаначкі. Вельмі добрыя. Ну, былі не вельмі таксама, але агульна, блин, я не могу нават нічого дрэннага сказаць. Быў такі прям вельмі добры. Вельмі хутка Не паспеў. прадуктам пазнаёміўся нормально, на нормальным такі. І дапамагаў. Вы там усе разам стрыміце, ты Лепус і Вожык? Ты Вожык Лепус? стрыміш? Не, я не стрымлю. Не, Лепус, мабыць, толькі я не, але, ну, калі што, пойдзем да яго ў рэйд. Уже даволі хутка, менш за гадзіну засталося пагуляць нам. Ці ты планаваў да ночы? Сёння як ты? Я як ты. Значыць, яшчэ хвілінак 50 пагуляем, да 2 гадзінак даб'ем. Так, мне спадабалася на барабанах. Угу. А ты што? Мне спадабалася не прайграваць. Ну, неяк так. Давай, Ну, абіраем ну, што-небудзь. Ну, давай дзеля разнастайнасці. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ай, што мне тут трэба? Ай, 430. О! Чекай, у мене ж він Мене так само був. У меня зноў стало 5300. Є. Глядзі, якая лічба, та роўненькая, прыгоженькая. Не то, што гэта вашы 5301 ці 302. Не, так нельга, так, я згоден. То все ад беса. Всё, пес. Так, Тут 430. О, чакай, у мяне чамусьці боекамплект пусты. Чаму? не ведаю. Я не браў нічога. Ага.
Так, у меня тут плюсик нават ёсць. Трэба скарыстаць яго. Так, сюды. Значится, я готовы. Погнали. Ну ты з вожиком. Ну так, ВРВ, я з вожиком, гэта правда. Ну так, только я не стримлю. Я просто катаюсь, заливаюсь. Зліваюся, псую статистику собі. Ой, і куди тут падацца нам на гэтых пачварах? 11-кі, дарэчы, супраць нас. А может вниз упадем? Не тень, ну его нафиг. Не, нас там запінаюць. Мы, вядома, там Ну, запінаем то- ЛТ, але ж нас потым запінаюць адтуль. Поехали уже на горку. Тут. Ах, куды еще тут? Толькі Шмат туди, на варіантів? балкон, ну, застаецца, Можем і там не забрати вельмі на зручно. Не. Не той тип техніки, каб на базі Ні? стоять. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, дзёрзка якая. Ты бачыш гэта? Ну, коричневая. Ой, пробачте. Табе што, блях, дарогі мала? Вузенька? Тримайся. Поручик мовчать. Здається, я тебе зараз у попу поцілую. Оп. Дзіцятку свайму будеш так казаць. Своему? Ну не. А бацьку твоей жонкі можа быць і так, так? Не, чакай, гэта тесть, правда ж? Это ж тесть атрымліваецца. Так, свайму тесцю можа быць. І скажа, на! На. Те. Наць. Сапраўды. Ось ты паскуднік які, ну. Зліва. Бачу. Я напевно реально уйду. Від шарм даві гуслямі. Абавязкова задушим усіх. Ах ты ж. Я не выцельнул. Негодяй. Хакер. Так и не выстрелил. Не хапая кутом. Забійце яго, ён мяне трымае на гусельцы. Блин, я стараюсь. Не могу, не хапаю. Так, усё, у нас прорвалі тут. Прорвали. Угу, ПЗХ упала, іх тут даволі шмат. Куды ты там стреляешь? О, ВЗХ на меня и упарывается. Ха! Тримав тычку. Ой-ой-ой. Блять, гэты хакер мне просто жыцця не дае. О, Что вы Всё. закрутила просто? Просто такая. Давайте, хлопцы, начиняйте. Восемь бачок. Мой левый. А во, вот это 4-3-2-У. гэта 11, так? Так, это 11 радянская. Але выглядае файна. Я ж, Ну. я ж гэта, як дзяўчына выбіраю танкі па знешняму выглядзе. І па колеру. Па колеры. Я кепскага не чуў, але і добра таксама пра яго нічога не чуў. Ну, вось я толькі што ў бок башні яго не прабіў. Калі што. Так што я не могу сказаць, што нейкае фуфло. Опс. Але і ён мяне не прабіў. Галдой, дарэчы. Так, слухай, ну высоўвацца туды нельга, прыль. Так што трэба давіць лева. Хто стреляў? Кусаюцца. Кусаюцца. Барзеюць. Робічку, слухай, ты шотны, можа асцярожней. Тут давай, можа я там ХП памяняю сваю. На што ты будзеш увогуле мяняцца? На фантике.
Классно, я поменяю, я навіть не могу это сам. 5-0, до речі. На нашу користь. Слухай, там гриль буде крись, туди, куди ти поїхав. Зараз я поблайндити його приїхав. А. Не маю туди нічого супроть. Добре. І він на це заслуговує, правда? Мгм. Ой, у них так само 3-2У. Щось я його намацати не можу, де він там стоїть. Да ёб вашу раз, ну что вы робите? Так, там Фош. Солоденький стоїть поїхав. бортиком. Куди ти поїхав? Пир. В перду. Имба-табле. Имба-табле меня крые им. Ой, І не кажи, усе? Погуляв? я не могу, я не... Слухай, я лепей сольюся и поеду далі чимось. Тут я не можу нічого. Треба, може було, відомо, справа їх поспробувати. Але я мені вже... Да-да-дам, да-да-дам. Где ты? О, давай. Так, там у нас... Так, добил. Имба-табле. Имба-табле. Ну что, я на его выскочу ж, правда? Не. Зараз Хацкер йому у сраку заїде. І ми йому зробимо тягничок. Гриль. Сюка, ён тут. Курочка, курочка. Ён тут стояв, чекав. Ну там, я думаю, перемога буде. Розницу. Ну, їх затиснули вже, так. Думаю, да, вони там не зможуть. Амаль двукроць, больше хп. Так. Ну що на десятках у нас ще є? Єбрання ні Ну, в мені- якому випадку. Ось гэта ёсць. Батончик. Батон, у мене ж так само є. Чекай. Концепт Centurion Action X. Ось, каб не бути однольковим. Зараз ми. Что такое ААТ-60 мне пропановують купить? Середній танк підтримки? ААТ-60? Ну, ААТ-60, так. 320 урон. Херня ніяка. Стопудово. Ну так. Як я тобі? Чорненькі, стильненькі. Гальштуку не маю тільки. Так, ну що, тут, мне подається, треба займати, так. Гору. Вежа у нас моцная, тому повинна там задомінувати. Один тільки цицьки, що одного, що іншого. Ну, у меня цицки есть такие. Мацово не всі оцінюють. Ну, в першу чергу я. Там, що потім жонка зайздросить. Ось. А потім уже все остатнє. Дай поглядеть. Помацать? Помацать? Конечно. Жадаючи у чергу выстроивается, не? А что, ну, ты думаешь, что вось жаночая? Ну, жаночая это уже банальщина. О, мне Да, нравится. мавитон. Мавитон. А вось мужчинская, мясная. Ух. Шо? Подобаться. Подобаться, ну. Капец, а что такое с Центурионом сталося? Это откуда такая Опа, трапность? Ой, В огонь. не благо. Куснули. Два сколько раза всего? запах. Кольки Альфа 390.
Ми ж тут стоїмо, так? О, так само. Хоп, ногу зламав. Поспробуй. А-ха-ха-ха! Не пробило. Зламав. Обновіў. Ай, Центурыён шыкоўны, ты паглядзі на гэтае. Просто. Сыдзі, гаўняк. Што яны робяць? Давай, ціснем. Ззаду, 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 ззаду. Опа, поїхали. Ну-ка його покусаємо зараз. Ой, шкода зараз эту саму за... Ой-ой-ой-ой-ой. Баронім карычневага. Я б не бараніў, але ну ладно. Там яшчэ адзін бачат. Далёка не высоўвайся. Ага, ага. Дзесьці затаіўся ў хмызах. Дзесьці на цэнтры быў гаўнюк. А ён, мабыць, там за каменьчыкам тым і застаўся. Дзе ён, бачыш, засвяціўся. Яму пашанцавала, што ён трапіў на такой адлегласці. І ў мяне трапіў, дарэчы, так само. Я да яго падціснуся, чакай. 7-1, трымаю ў курсе. Угу. Ебрик. Ебр. Не влучив в броню. Ну, такое Трымаю бывае. курс. Такое бывае у еброў гэтых. Насамрэч я яму гэта пашкодзіў. Кола. Кола. Яны ж не прабіўныя. Мне падаецца, вось трэба ў наступным абнаўленні Мауса абляпіць гэтымі школамі. Бо інакш не... А лепш Ташенратта, бо Ташенратта ніяк не хоча танкаваць. Яму проста неабходна гэтае кола. Бачыш гэтых? Бачу. Працягваем. Блядь, бачат! Козёл. Вось чаму ён зараз? Рикошет, ну ёб твою налево, ну гульня. 361 урон. Усё, Забираешь? весь барабан отдал мне, ну. Критична шкода. Ой, там яшчэ... А, ну ладно. Критична шкода. Это ты по тайпу? Ну, Критичне пошкодження. А цудовно, сподобалося. Ну, мапа 15-3. сприяла. турба. І 15, а 15-3. Каб була нейка невядома лінука, було б цяжэй. Ну, іх нешта з цэнтурона ўсё ніяк не задалося. У іх, ты маеш на увазе, што з першага гэтага, так? Хлопцы. Так. Тебе медаль нават ёсць, падтрымка. Якая? Да? Адзін з усёй каманды, хто атрымаў медаль. Я шо, Брежнеў? Пачынаючы. А табе яшчэ да Брежнева расці. Так, шо браць? Кажы. Ты на ПТ гуляеш? Ну, у мяне з 10-х ПТ ёсць толькі вось такая вось штука. Я за боны купіў. О, ну то давай. Ну то я, ага, ну. Це ж такое говно. В сенсі. Такая говнища. Ну, в сенсі. Ну, што? Ой, пачынаецца. Пачынаецца ўжо, ні халера. Няправда, паглядзі, які цягнік, а? Як парыць яго. А чаму ты без камуфляжа, дарэчы? Оно апраніся. Апрануцца? Так. Не по форме апранут. Не по форме, не. А що мне такое апранут? Я не ведаю. Ось так. Я буду при параді, гляді які. Гляжу. Во. О, яно, нащупав, намацав, ось яно. О, бля. Зараз буде Ну інтенсивне мапа. стоялово. Мапа говна.
Так, Говно. і дзе мы тут, і што мы тут шкадзем? О, мы з гэтага флангу былі, дарэчы. Зліліся, як лохи. Ну, Ну что, Ну что, налево тогда? а давай паспрабуем адкідаць. Пракат, Ну, вось если гэта. Вось тут, так. Трэба, каб хтосьці толькі пасвяціў. Стаялава. Не будзе стаялава. Нават калі мы будзем прайграваць, усё роўна яны на нас паедуць, і мы камусьці. О, ебр паехаў, глядзі. Малайчына. Проста лепшы. Ебр. Сюка! Набою просто упаў у зямлю перад ім, ну... Гаўніна. Не! Не чапайце мяне. Я нічога не зрабіў. Не лайцеся на лянівых людзей, яны не... Яны што? Я ж кажу, яны нічога не зрабілі. О. Што мне вот тут рабіць? Вот што? Куды мне ехаць? Я нічога не умею, нічога не разумею. Ебр яшчэ ездзіць. Яго трэба неяк Ну я падлавіць. яго не трапіў, ну. Ось такі ось я. Нікчэмны чалавек. Так, а што ў нас аж знутры бабахі тут? У гэтай гульні. О, Як мяне так? не прабіў Т-83. Т-83 стаіць дзесьці быццам бы вось там. Бо ён мяне оттуда хацеў накінуць. Да, ну вось ён свеціць. 803 гэта ж 11-ка амерыканская. Так. Ну, і Так, вось як я пагляжу, іх няма нікога тут, глядзі на гэтым фланзе. Мгм. Значыцца, мы будзем пад'язджаць. Ага, леапард. Добра, што не трапіў. Чух. Так. Ну як так? Ну ёб твою мать. Вітанашкі, Анюту, вітанашкі. Ну я вось стаў, звёўся ў СТБ, а яно паляцела, разумееш, у іншы бок. Блять. Так. Скуда. As usual. Блять. Та же самая херня. Зводимся. Ці нахуй. Я не табе, я гульні. Да можно Я и на- мне. Яна просто, блядь, трэці раз паляцела ў гэты будынак. Ну што гэта адбываецца? Ну, як гэта працуе? Ну чаму? We need help. Ben, I need help. Памятаеш гэтае пиздой? Ну, блядь, ізноўку яно не паляцела, адкуды мне трэба. Ніводнага разу не дало страліць. Гульня ніводнага разу, толькі блайнд. Але ён не зайшоў. 761. Ой. А я дал бачину на 760. Ой, чэна, зараз вас змятуць. Ну, гэта факт. Калі было інакш. Чаму яно мусіць быць інакш? Мы по ХП праіграли. А, не, стой, мы выйграли. Выйграем, так. Нашыя там падціскаюць, все добра. Але та Шенрата зараз дасць посрацца. А ты ББшку зарадзі на яго, не? А я уже фугас, я ж не поспел. А у цябе няма інтуіцыі. Бум, 290. Ну, бачиш, як я умею. То ти малечина. Та ти танкуєш ще, йо, пересете. Я б на твоєму місці у центр би їхав до ДБВ. Зараз розворочувався би і тікав.
Я не Бо могу успеть. наші хлопці, бачиш, яны тиснули і спинилися. Їх там б'ють моцно. Так а Т-83 треба допомагати. Я ж не поспею навіть. Ну, глядzi. Глядzi, зараз у спину приїдуть. Ну так. Ошен Рате. Что, боитесь? Боитесь? Суца. Боитесь? Так а что, слухай, Це ж я не их смердить. не пробью, я нават калі галду заражу, там 300 біця, може і Яшчэ як нічого. праб'еш, ну. Ты ж тым больш та шнырата ўнізе, а ты зверху будзеш яго біць. Там просто на ЛД, в ЛД, нават потрапіўшы праб'еш. Да. Ну я уже не буду. Ось, бачиш, там СТБ-ха вилізла. Зараз би ти її так муа, на все. Ну, пробачите. Добрый вечер. Знаешь же, это же жартик старый. Ой, там є ФПшенька. Так, так. Треба, напевно, їхати зліватися. Не, трымайся. Я разумею, что гэта спакуса. Але трымайся. 803 там добра. От броні свої гуляем. Накидав уже добренько так. 403. 4005 виїхав. Давай. Зараз пропише тобі улобешник твой. Бум! Ой, пригожусь. Вертушная просто. Танкуєш, як боженька. Та шнирата зараз одлетіть, повинен одлетать. Заходь йому в спину на мост. На мост, прямо просто едь, там ось тайпа. Так. Тайпа бы подбить бы. Во-во-во. У меня как раз бебешка заряжается. А, у простреля. И У простреля, але сховается, поспей сховаться. Будешь падать на Ташенрата? Я тебе не раю. Не, ну 803 глядзі, як малачына. Ён просто чакае, калі той на КД пойдзе і ўсё. Я б на твоё место пачакаў бы вось тут. У прастрэле поймаў бы на цэнтры кагосьці. Думаешь, што Паттон пад'едзе? Я увогуле не думаю, я просто еду. Просто W. Просто так. Быў чалавек слон, а ёсць чалавек W. W. Я хочу урон. Поспеешь. Жах. Не пробил. Эть. Ну, 803, давай. Ну, 900, куди? Ай-яй-яй, тащи просто. Какой ты шип? Все. Там и СТБ-ха. Ну, Паттон справа повинен вывести. Да, мне что, тупить. Право, по переводце. Кто застался, то виноват. Что все. Не, ну все, ты шотный. Ты уже шотный. Тому отъезжай назад, попробуй тайпа хотя бы забрать. Может удастся. Я уже само собой. Это все, уже руки опустились. У голосе нема ніякої упевненості. Бам, 275. А, нет, Всё. 310. 1500 накидал целый. Але 803, мабуть, в конце не пошанцевало щось там. Його так добре йшло, так пробивають тут на тобі тайпузлів. Ну, так, дорогі, просинайся, там 5 змагаров б'ють ветерани СВО, що?
Нічого, яны ў пяціром здужаюць. А гэта жартики. Так. Ну что, Удеса? Тебе Ебер это само накидал. Давай. Ну, куди ти хочеш? В Испанию. М. А ти там був уже? Был. Я сподобалось. Я на замок поїду. Ну, я так само напевно. А я там ще ніколи не був. Ну там тепленько. Ну, зрозуміло, так. Близько до Африки усі справи. А де був? Барселона и Аликанте. Барселону вельмі хотел, ну там больше не я хотел. Больше Аликанте невялічкі такі городок. Цудоўна. Мне спадабаўся. Што ты там знайшоў такога цікавага? Калі пра Барселону я шмат чаго ведаю, там шмат чаго ёсць для турыстаў. А ты што шукаеш у падарожжах? Мы по солнцу ехали. Мы в Аликанте были увесну. Вось, ведаеш, такі мерзкія піры. Калі сонца пячэ ўжо, але вада яшчэ халодная, ты гэта маеш на ўвазе? Мерзкі перыяд маю на увазе у нас у Польшчы быў. Ну нічога, адпачынак просто быў. Я па Соніка езджу, я больш нічога. Угу. Так само пролетела. Як то кажуть, часом вітамінізуєшся. Ну так, треба. Зараза. Сховався дід. Ну, такі борзий був, так добре їхав на тебе, спинився. Так, конопінера там доберуць, молодцы. А гэтая будыніна, яна ж разбіваецца, не? Не. Ага, не, глядзі. Ты про якую будыніну? А, про ось гэту? О. Нога зламаная. Не пробил. А тая не разбивается, не? Не, ось тая уже навряд ці. Я прапаную, ведаеш што? А поехали уперед. Не пробил я его. Я хочу, каб я яшчэ ебр подсвяціў. Добре. Я паспрабую зараз. Бачиш, ебр там прокатуецца, ён не бачыць. Да. Не бачыць нікога ў зялёнцы там, то бок тыпу ніхто не прикрывае. Паспрабуем зараз. О! Фошик. Гэта добра, што фош. Блять, критична шкода. Ты ўсё на што ты здольны? Ну чаму ў борт не прабіваюцца акумулятыўнымі набоямі, га? Да я ўвогуле прабіць яго не магу. Што за прикол? Дзед? Ладно, я еду до цябе. Давай, уж давно было. Подъехать треба. Так, зараз треба допомогти нашому єбру. О, молодчинка. Та ти серйозно? Де ти там знайшло, бляха, не пробіття? Я не пробил. А я пробил. А я не трапил. А я молодчина. Ну-ка ты. Наша гэтая спрэчка нагадвае, памятаеш, так, а я паклічу свайго бацьку, ён твайго брата на вус наматае.
Что это такое? А я пробил. Так, гляди, у нас базу уже отобрали. Там уже подъехал. Ябра мы тут. Будем сами себе. Ехать допомагать треба, ну що. Не, треба на себе оттягивать увагу. Не. Раз ти так кажеш. О! Добрый вечер, як кажуть. Ёпта. А де Я він там? просто такий. Ёпта, ён і тут, ён і там. Ён паўсюль. Там джингу пеус. Чоловіче, ну куди ж ти стріляєш? Ух, як от така дірка ззаду була зараз. Ти як Дірка тут? ззаду. Ну так, я йому двічі пробив. У сраку. І зараз заїхав. А я акурат посередині. Дірка ззаду, значить. Все з вами ясно. Ох, там у вас ФВшка тільки застанася. Потішки. Я не трапив у СТБ. Ой, СТРВ. З тебе. Та нічого страшного. Та ти не розстраюйся. Ой, ось там АМХ, ось там. На, ось там, ось. Козел, він мені вибив. Блять, ну... Ну могло ж полететь, но чому не полетело? Гуляем гімну. Все, барабан отдал. Ёпт, раз, что я так не могу ничего. Ой, Маша. Давай, лупи. Джин ховается. Один. Заникався в куточок. Стаюся у хмиза. Заєнчив ти. Ось все, моя. Ай. Так, судячи з гука, у вожика є пробиття. По-перше, не з Я тебе. думаю. Я не докладно. Ой, боже мой. Що здарилося вже? Що? Стомився, мабуть, ні? Я по житті стомився. Ну, це просто осінь. Ти перетривати треба. Я гэта саме, як його, приймаю ой, тьфу, блядь, вітамін Д. Та ти ще у Барселону за вітаміном Д їздиш. Було один раз. У мене гроші на такі вітаміни не стає. Як їх регулярно приймати. Это все випадково. Так, що ми робимо з тобою? Ти на француза сів? Давай француза поспробуємо. Давай поспробуємо перемогти этот рандом. Ой. Ну і що, куди? І навошта? І навошта, і як тут? І кому? Ну. Людей, які у нас єбр зліва модні. Ну так, мені подобається гэта. Камуфляж, я б собі таки хотів. Продавали паскуду за 80 злотовок, ти розумієш? Ого. Ну, сорому нема у гэтых людей. Ну, спачатку центр, я так дакладна, а потым трэба ехаць у зялёнку туды ўніз. Глядзі, евро паехаў на зялёнку. Ну, неяк. Поеду, напевно, я туди. Так само.
Трэба неяк тут хітра гуляць, выходзіць толькі пад КД, аддаваць свае набойчыкі. І ўсё на гэтым. Оп! Ось так, добра. Так, тым часам, цісак у вас і ебра у вас. Дык у вас там усе. Никита, Стас. Ну, абсолютно усе. Оп. Я на КД пошел. 2 раза трапил. І дастаткова, ну. Як мой дед, я на свою душу накосил. Пойду до хаты. Не Ну. хопить. Это рассена. Я столько и так не съем. Дед ведае, что казал. Ну, Ну, гэта ж все ж таки мудрость. ну. А что гэта такое адбываецца? Что гэта з мінатаўры? Голова баліць яму ці што? Просто поехал, сдох. Ну, психанув. Вітаміна Д не хапае яму ці што? Так, Маус. Маус по центру чамусьці. Батчат у нас едзе. Ось так. Не доехал. Штосьці завалить. Ебер, что там з Ебром? Да чамусьці тут уже нема нікого. Сто. Назад. Дідька. Покиньте позицію. Да його тут зараз кусать хоче. Так, гляди, у нас тяжики проиграют. Блядь, Есть отчувание. срака. Ой. Так. Ебр шотный, але это ебр. Він ще може пожить дольше, чем я. Поеду я отсюда. Тут один застался. Всё, не Судовно. один. С 3 набоев ни одного не пробил. Треба вертаться, короче. Блять. Сраный ебр. Альфа! Хо-хо-хо! У меня альфа вылетела, ты Нормально. разумеешь? Такое не бывает. Или таки, я не разумею, что он там каже, але нечто доброе, я упевнена в гэтым. У меня чат выключено, я ничего не бачу. Вогуль не бачу. Так, вы там затиснуліся. По сутнасці до вас трэба ехаць неяк. Не ведаю. Маус по центру, да ты шо? Нішто сабе. А як гэта мяне засвяціў хтосьці тут? У іх жа ж дзве ЛТ недзе там знаходзяцца, а не тут. Блин, 140 подтискается. Я паспрабую зараз даехаць яму ў сраку. Блять. Вашу мать. Это бесит уже. Не трапляе? Да нихера не трапляет.
кавалак крывога гуана. Мякенькага. О, Супер! усё. Малайчына, дабіў. Супер. Так, я ў КД. Мы тут обороняемся нормально. Да я бачу, што у вас усё атрымліваецца. Здесь хрылі. А, вось те хрылі, я сразу умел. Я спадзяюся толькі на тое, што мяне зараз не ваншотне гэтае гаўно. А, Так. я перший. Так, Достатково. иду по ТСК. Ты гаўно, ты паглядзі. Пошел ты. Стреляйся тут у меня. Я яшчэ 11 секунд, як бачыш. Нічога не змагу зрабіць. 3, 2, 1. Пэу. Ось так, ось будзе з кожным. Ты глядзі, мы з тобой 7 фрагаў зрабілі. Да? На двоих. Ага. Ух ты. О, не тое слово. Вось яны французы, што могуць. А ты, до речі, воїна не дав хлопцу. Ён до тебе ехав, його 5. Серйозно? Серйозно. Ось я сам паскуда. тільки бачу. А, не все, зараз напишу тобі. Зараз, ну, які я хороший, які я добрий. Fucking shit. Не кажи просто. А що там, до речі, по інших? Що кольки у його настріляного було? Тя, так я не заслужив. Він фраги підбирав. Погляді. Да, зараз, почекай. Його 300. 3100 шкоди. От ти даєш 400, йо-моє. Йо-моє. На ЛТ, да? Зауважте, на ЛТ. Я ж кажу, 1390 вельми добра ЛТшка. Это капец, конечно. 13105 ты хотел сказать. Так. 105, до речі, 1390 так само. Ну так, у меня есть 90. 90, а ти узяв зараз 430У, правда? О! Де? А на чим я катався з тобою? Я на тест ЛТ з тобою катався, коли на этом був. Ось так. Ну що, передапошній бой. Добре? Давай. До речі, озвучувати будемо Bad Guys, перший і другий мультик. Bad Guys? А що за, нагадай, коли ласка? Ну, гэта мульт про то, як жывёлы не сам... Арбузьба. А, усё, там ваўчына. Там ваўчына галоўны, так? Усё. Так, я узгадаў, што за мульт. Ты квакаеш, калі што не чуваць тебе. Ты кудысьці ў бок Беларусі паехаў хіба што. У лес? На полез. На полез. Ну. Так, з нами бачу. едет італьянець. Ну, 65-й, до речі. Кажуть, добре. А я чомусь взяв гэтых полякаў, сабе выбраў. І потім такі... Не, ну, на поляках добра гуляць, няправда. Але гэта, хутчэй за ўсё, кланавы, ведаеш, такі вось тып тэхнікі.
калі ты Я не гуляеш. ведаю, што ў іх добра. Бачиш, Добрага? як набіваецца. Глядзі, у нас жа ж ёсць часам рэжым гэты, калі 7 гульцоў трапляюць, вось націск хіба што называецца, і на зараз ідзе. Калі ёсць камандная тактыка, калі гуляецца 7 на 7, калі там ёсць розныя бафы альбо дебафы, якія трэба браць. І хуткасць там вырашае. Пры гэтым пры ўсім CS:GO мае добрую прабівальнасць, каб наносіць пашкоджанні. Блядь, што там у нас адбываецца? Чакай, КС-ку ціснуць. Вось, і такім чынам ты бярэш КС-ку менавіта ў гэтым камандным баі, займаеш там нейкую гармату ці што-небудзь падобнае. Ясна, ён так стаў, яго не прабіў, там 430 таксама стаіць. Ой, грылю ў гармату патрапіў, ну. Ха, каточак зняў. Я яго не бачу, ён там схаваўся за гэтым пагорачкам. Так, гэта не 31 пройдуць. кінуў яму. Але мене. Зараз я падціснуся, разам з табою пастаім. Штосьці лік 1-3, а у нас такое адчуванне, нібы мы гэты фланг адбіраем, а пры гэтым пры ўсім не перамагаем. А, вось яно што. Та ты сур'ёзна. Ззаду. Дякую. На, блин. Осторожно, назад. Дай-ка я тебе... Ай, блядь. Дай-ка я тебе подопру, кажи. И Прикрию. Спереду. Ух. Добро. Жмыхнуло, и меня жмыхнуло. Так, добро. У нас бачат тут, бляха, ну якраз перезарядиться. Зараз у меня кадешниця аптека. Там ще не дярта у їх. Да, треба съехать, блин, а не стоять. Ну его так само наш арта. Собака, 400 кавалок коричневого гуана. Как ты всрався. Дайте мне его. Ну, забирай. Ладно, я еще одно доволен. Так, а вось Хэвик здесь тут. Костик. Тут Хэвик. Хэвик. Блять, он на меня дети. Перепужав. Ну, обосраться можно. Не робіть. Давай, я його зараз підсвячу ще. Ой, там є ще одна коричнева. Ззаду? Там ховайся від його. Бля. Не поспів. І я шотний для його так само неприємно. Зверну. Ой. Что за жартики у вас там, а? Что за... Які, де? Что за... Я Было? буду окушувати спиранню. Гэта у мяне тут. Я. Блять, а у 117 мене кумулятив зараджений. Ой, цудовно, підтримали.
Зараз каб толькі не трапіцца ім на вочы, слухай, гэтай бабасі. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. А, схаваўся. А Т-60. Что ты? Да кто ты такой, демон? 8 уровень. 230 пробитье, 320 и что? А чему я тебе мушу купить, скажите мне? Тебе броня... Брони у тебя нема. Там нічога нема. Ён медленны павінен быць яшчэ. Это полная некая шляпа. Не, трэба ехаць адсюль. Не падабаецца мне, як гэтыя падціскаюцца, а ніякага тайпа я не бачаць. Ни херня некая. ФЦМ и то лепей нашмат. ФЦМ лепей? Не. Ты тут Мне перагінаеш. подобает. Не, мне подобается. Он такие хуткострельные, что я на им люблю кататься. Не, вядома, что это корыто, але... Ай, нормально. 50-100 на им стреливал. Прикинь. Так, ще патрэбны стрэл яму. Блядь. Я ОНЛД. Алло, давай. Алло. Лера, бляха. Гэтым шотным льготнікам як толькі не падгульваюць. 300 накидал. Профи взвод. Профи просто. А я кольки накидал, да. Але ж амаль не прайгралі. Ты бачыш? Ну. Ну, то добра атрымалася, Страшно. як на мой Страшно. погляд. Ну давай, апошні бой, на чым згуляем? После десяток, да? Давай я возьму... Что? Ну, давай. О, мою любимую. Что это? Ну, поляк. Ну, польска, он, польский КСК. флаг. КСК. Я Так. включу турбо, як будем это, Need for Speed. Давай, добра. Я на гэтым. Карта говно. Ну не. Чаму форма? Ну так. Вось куды мне ехать? Нікуды. У город? Прикрывай цяжакаў, так. Прикрывай цяжакаў злева. З гораду, то бок, не сунься ўперад, а спрабуй просто ззаду понакидывать. Давай, а ты туды ж поедешь? Я тебя подпихнул, меня что? Я направо хотел ехать. Ну ладно. Бо там, бачиш, мы ў топе з тобой з девятками гуляем. І там мне і броня будзе, і КВН, і ўсё будзе. Амдец гэтай. Гэтым дед. Наш. Давай. Я маль як ебр. По хуткасці? Ну не ведам, ебр яшчэ хутчэй. Але гэты, да, так, 70 он трымае. Ну, я ж кажу пра гэта, што калі ты гуляеш у камандныя баі, ты просто займаеш хуценька, забіраеш тую ж артылерыю, ці штосьці там ёсць. Блядь, шельма у нас просто кайфанула на ўсе грошы. Зараза, я не трапіў яго. Концепт. Ну то что ты, концепт? Найс. Подобається огучка. Там ще тортик.
Не. Тарион, Батшат. Все тут. Никита, Стас. Нешта наш Т-95 маўчыць. Мяне гэта хвалюе. Які ты у нас прикрывалі, по факце нават не страляем. Так, кажаш, по центру можна падціснуць, правда? Трэба толькі ябра пабачыць, дзе ён схаваўся, дзе ён там ездзіць. Ёлки-моталки. Хлопец, хлопец, куди ти залез? Траплянне. Дал. Ферст, тычка. First тычка. Тичка, тичка, тичка. Ну, ясно. Давай уперед. Батшатик. Ой. Ой, штось там. Штось ти там на мене чакає. Нам срака, просто срака. Чому? Ну, потому что 19 на 22 и... Вот тут захраслил двух. Перед нами 3 танка, з їх 1 барабан. Леопард, все десятки, ой, девятки, десятки. Шкода. Стоять, что робить? Ну, ось мне вже дали. О! Я вас зрозумів. Угу. Спробуйте в город отступить, там до вас едет ВЗ. Не, ніяк не тримається, мені накидываюсь тільки в путь. Бля, я не там стоять, нікого не бачу. О! Штасті у їх тут все ж таки світить так. Неблаго. Наша не бачить нікого. Е50 там. І он там. У хмизах? Он там. Ну, кишцы. Кисты. Кишках. В кишках, я бы сказал. А може я проеду? Куди? Ну, вперед. Не варіант. Меня не бачить. Я нікого не побачу. Лепш застанься тут, бо зараз яны горад прорвуць і на будуць ехаць сюды. Трэба паламаць дрэвы і сустракаць. Ну, у сенсі, все, это 6 на 15, 6 на 14. Може тут нічого не зробити. Зробім. Кидай. Не бачу, Просто нікого. страляй, як не у собі. Мгм. Ясно. Зрозуміло. Незадоволений.
Мне амаль усе хп зняў Е50 ось які. Едзе? Угу. Добра едзе, да рэчы. Яшчэ прыхоўваецца там. А я калі там еду, мне то само просрацца даюць. Халера, я яго не бачу. Гуслі. Добра, добра. 7 секунд. 4. Попахнуўся. Ёсць. Ох, які ты. Трымаемся, трымаемся. Вай. Там ще й ззаду може накидувати. Блять, вось гэта нойз. Его гучцы, яно просто цудоўнае. А хто мяне свіціць? А, Т-54, мабыць. Не, абласны. Праблема ў тым, што я увогуле шотны вельмі. Так, так, Для так. арты, яна па мне страляла. Ось, калі б епісь бы крыху дапамог бы. А то арта мяне тут можа вельмі... Бачат подціснуўся. Бачыш дзе? Ну я бачу, ну не, як бы Сюка. і не бачу. Сюка, крыўдненька, крыўдненька. Ну так. А так добра адстаяў, слухай. Угу. Ну, накидаў там нормально яшчэ. І так, я ў свет. Так, так, бачат высвечвае Не, праз на. хмызы. На... О, арташчы кіде. На... Я б на твоє месце зараз у хмызы стаў над табою. Бачыш, там БЗ. Вось на горачку падыміся гэтую. Угу. Вось, праз Там, дзе хмызы, вось БЗ? бачыш, да, так, БЗ ўжо б даў 2 тыкі яму. Ну так. Угу. Сраку я бы ему дал. Вусно облизнул толькі і ўсё. Вось калі тут падняцца, бачыш злева ад цябе па гэтых каменьчыках, і там хмызы ёсць, там добра стаяць. Ён Вось цябе не тут? ўбачыць, пакуль ты не стрэліш, так. А. Да нет, тут уже. Усё, так, ужо ззаду -2. І у цябе альфы не хопіць дабраць ні аднаго, ні другого. Я ще... О! Ой, шикоўна. Все І як мае праб'еш. быць. Праб'е. Не той танк у цябе. Але трымаліся да апошняга. Ну, Все, БЗ. Бдыщ. Бдыщ. Ну, крыху не хапіла. Разумееш? та. Ну-ка, что там у нас? Ну так. Што у нас тут? Параза. О, глядзі. У топ-2 увайшлі. БЗшка накидала добра. 5400. Мгм. Просто команда долбоёбов. Давай вось прызнаемся ж таки. Ёлупаў нам Не, ну насыпали. мы-то молодцы. Мы ну, молодцы, всё, просто страны, так. не. Ну погляди на тесты 10,5. Ну што я нарабіў? 890. 2 альфы даў. Фу таким это ж быць. я. Это я. Это я. Сумневаюся, што гэта. Добра, дзякуй табе вялікі за стрымчанскі. Мгм, мгм.
Завтра будзе качка. Завтра будем валандацца по разбуранай чыгунцы. А что за качка, ты про что? Лонгдак. А, Так. ладно, добренько, дякуй. І табе велічэзны дзякуй, усё, на сувязі пакуль. Бывайте. Што, мой шаноўны, на гэтым мы з вами скончым на сёння. Заўтра, як я кажу, выйдзе стрым па The Long Dark. Так, мы ідзем там у гэтую, чакайце, у разбураную чыгунку. Так, нам трэба прайсці праз рэз, нам трэба будзе зайсці у возера, правда, адабраць там, падабраць там скуру, футра, дакладней казаць, медвежа, і зацягнуць гэта ўсё на разбураную чыгунку. А потым ужо, калі паспеем, то пройдзем на аэрадром, калі не, то затрымаемся там. Усё, як заўсёды, падтрымлівайце вольны беларусу, падтрымлівайце Украіну. Пабачымся.